Я Акуліш Дар'я, вучениця 7 класу Несяцької середньої школи. Живу у вёсцы Несята. Васіль Быкаў. Незагойная рана. Яна доўга яшчэ глядзіць на сумны пагорак, гразкую дарогу і бачыць над гэтай мясцінай цёплы ліпеньскі дзень. Высокае яснае неба, густое жыта абапал дарогі. Гэта было ў той, ужо далёкі памятны год, калі пачалася вайна. І тады яна таксама стаяла тут і з роспачу ў сэрцы пазірала на гэты шлях, а ногі яе імкнуліся бегчы туды, за ім, адзіным сынам, яе Васем. Шпаркай хадой рухавога чалавека ён аддаляўся, па самыя плечы, затулены ў малотнай высокай спажыной. Не азірнуўся, аж покуль не адышоўся далёка. А яна, не адрываючы ад яго позірку, несціхана галасіла. Вочы засцілалі слёзы і не давалі апошні раз нагледзяцца на сваю 18гадовую надзею, частку яе матчынага сэрца. Толькі пасля ён спыніўся, павярнуўся да маткі, да роднай хаты, да вёскі, пастаяў так, памахаў рукой, бы навек развітваўся з усім родным, смаленствам, маладосцю, і потым хутка знік за пагоркам. І знік, відаць, назаўсёды.